Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Хлопчыкі, а вось калі б у вас была чароўная кнопка. Якая кнопка? Чароўная! Націснуў і ап! Ты ўжо ў любым месцы свету. Куды б вы адправіліся? Ну, калі так сходу сказаць, то я б вельмі хацеў пабачыць пінгвінаў. Таму Антарктыду. Ой, гэта было б цікавае падарожжа, але халоднае. А я падправіўся ў Егіпет. Там піраміды, адно з 7 цудаў свету старажытнасці, якое захавалася да нашых дзён. Сапраўды, гэта цуд. Я чуў, што піраміды маюць узрост каля 4000 гадоў. Ну і ну! Гэта немагчыма ўявіць! Гэта ж колькі ўсяго яны пабачылі! Так. Толькі падумайце, што яны маглі б паведаць нам, калі б маглі размаўляць. О, цікава! А што лічыцца сучаснымі цудамі свету? А давайте націснем нашу чароўную кнопку і паглядзім. Падтрымліваю! Дзяўчынкі і хлопчыкі, усім падрыхтавацца да падарожжа! Паляцелі! А вось і наша першая кропка маршруту. І дзе гэта мы? Мы ў Кітаі, а гэта першы сучасны цуд свету. Гэта ж вялікая кітайская сцяна. Усё так і ёсць. Ой, а яна што, бясконцая? Ні пачатку, ні канца не бачна. Амаль што так, Кася. Яе даўжыня ад краю да краю 9000 кіламетраў. Нібы каменная змяя, што цягнецца па гарах. Маштаб яе і магутнасць сапраўды ўражвае. А зараз мы адправімся ў адзін неверагодны горад, які знаходзіцца ў Іарданіі. Націскаем нашу кнопку. О, вось гэта неверагодна! І як прыгожа! Я правільна разумею, што ён высечаны ў скале. Усё так. Петра вельмі старажытны горад. Лічыцца, што яго ўзрост больш за 2000 год. І там і зараз жывуць людзі. На дадзены момант не. Петра гэта як музей пад адкрытым небам, які па сённяшні час мае многа таямніц і загадак. Ой, якое магічнае месца! А вось наступны сучасны цуд свету вы павінны ведаць. І мы пераносімся ў Бразілію. О, гэту статую з распрасцёртымі рукамі мы дакладна ведаем. Гэта статуя Хрыста ў Рыа-дэ-Жанейра. Так, яна стаіць на гары і нібы ахоўвае ці абдымае ўвесь горад. Я чуў, што яе вышыня каля 30 метраў і яе відно здалёк, як маяк. Не дзіўна, што яе лічуць цудам свету. Так і ёсць. Ну што, вы гатовыя да наступнай кропкі нашага падарожжа? Так! Тады запрашаю вас яшчэ ў адзін незвычайны горад. Ой, гэта што, горад, які знаходзіцца ў аблоках? Амаль што так. Гэта Мачу-Пікчу, старажытны горад інкаў, які знаходзіцца на сучаснай тэрыторыі Перу. Такое ўражанне, што гэты горад пабудавалі, а потым забыліся пра яго. А мне цікава, як увогуле магчыма штосьці пабудаваць на такой вышыні? Вось такая загадка і робіць Мачу-Пікчу такім неверагодным і незвычайным. Сапраўдная таямніца сярод гор. Цуды толькі! А зараз мы адправімся ў адзін з самых прыгожых гарадоў у свеце, каб паглядзець на наступны сучасны цуд. Паглядзіце. Дык гэта ж Калізей у Рыме. Правільна, Глеб. Гэта той самы старажытны амфітэатр, дзе праходзілі вядомыя на ўвесь свет відовішчы. Калі ўспомніць гісторыю, то гэты будынак жудасны. Але калі паглядзець на яго зараз, то ён выглядае такім магутным. І таямнічым. Я чуў, што пад яго зямлёй ёсць многа розных памяшканняў. І хто ведае, што там можна знайсці ці ўбачыць? Што? Сляды гісторыі. А вось наступны будынак, які таксама лічаць сучасным цудам свету. Ой, што гэта за прыгажосць?
Быццам палац сказкі. Гэта Тадж-Махал у Індыі. Яго пабудаваў імператар у памяць пра сваю каханую жонку. Ой, вось гэта каханне. І хто скажа, што гэта не цуд? Згодны, Кася. Ну і апошняя наша кропка. І зноў піраміда. Але не такая, як у Егіпце. Ой, выглядае нібы лесвіца ў неба. Гэта Чычэн-Іца у Мексіцы. Піраміда, якая знаходзіцца ў старажытным горадзе Майя. Я чуў пра народ Майя. Яны лічыліся вельмі незвычайнымі і разумнымі ў старажытнасці. Так і ёсць. І будынкі іх пірамід маюць многа загадак. Які ж усё-такі велізарны і цікавы наш свет. Ой, хлопчыкі, прапаную націснуць нашу чароўную кнопку і вярнуцца дадому. І паглядзець мультфільм. Пачынаем. Сябры, а вы калі-небудзь бачылі птушку, якая можа вісець у паветры? Як гэта вісець? Быццам на вяруцы? Амаль што так. Яна ляціць і раптам бац, і замерла на месцы. І што гэта за такая дзіўная птушка? Гэта пустальга. Мы зацікавіліся, Лесік. Нам патрэбна больш інфармацыі. Тады давайте глядзець і слухаць. Пустальга нагадвае дробнага сокала і з'яўляецца суродзічам магутных канюкоў і нават арлоў. Але на самой справе яна зусім невялікая. Яе даўжыня каля 35 сантыметраў, размах крылаў да 70. А важыць яна усяго як некалькі плітак шакаладу, 150-250 грам. Нягледзячы на свае маленькія памеры, пустальга лятае як пілот ас. Яна можа завісаць у паветры на доўгі час, і гэта з'яўляецца яе асаблівасцю. Такі навык ёй патрэбны, каб паляваць. Пустальга – гэта сапраўдны драпежнік. Хоць і невялікі, яна мае вельмі востры зрок і можа бачыць здабычу на вышыні больш за 100 метраў. Палюе птушка ў асноўным на мышэй, але можа з'есці і вялікіх насякомых, жукоў, цвыркуноў і іншых. Гнёзды гэтыя птушкі амаль што не будуюць, а часцей за ўсё выкарыстоўвае чужыя. Напрыклад, крамчукоў, альбо якія-небудзь гатовыя скрыні і нішы. А яшчэ пустальга выдатна прыстасоўваецца да жыцця ў горадзе і можа гнездавацца нават у кветніках. Калі надыходзіць час, самка пустальгі адкладвае каля 4-6 яек і высиджвае іх каля 4 тыдняў. А самец у гэты час носіць ёй ежу. Звычайна за дзеткамі сочыць матуля, а тата ўвесь гэты час здабывае сняданкі, абеды і вячэры. Аднак ужо праз месяц птушаняты пачынаюць вучыцца лятаць. Але бацькі пустальгі вельмі клопатлівыя і часта доўга кормяць і даглядаюць сваіх дзяцей, нават і пасля вылету з гнязда. Ёсць у пустальгі і ворагі, напрыклад, крамчукі. Яны могуць напасці на гняздо, скрасці яйкі, альбо выкінуць птушаня. Пабачыць гэтых птушак можна амаль што па ўсёй тэрыторыі Беларусі. І ў лясах, і ў палях, і ў гарадах. Дзіўная птушка. Ой, колькі ж у свеце цікавых жыхароў, а галоўнае, усе асаблівыя. Таму наш свет такі неверагодны і неабдымны. Ну а я запрашаю вас і нашых тэлегледачоў паглядзець цікавы ранішні мультфільм. Хлопчыкі, як жа прыемна, што на двары лета. Згодны. Хочацца ўвесь час праводзіць на вуліцы, ганяць на веліку, гуляць у футбол. Ці збіраць духмяныя кветачкі для вяночку. Вось бы зараз апынуцца дзе-небудзь на вялікім лузе. Дзе свеціць цёплае сонейка, дзе лёгкі ветрык і трава мяккая, нібы дыван. Каб можна было бегаць басанож? Менавіта так. Ой, і каб навокал мора кветак, рамонкі, васількі, званочкі. Сябры, а вы ведалі, што ў Беларусі налічваецца больш за 400 відаў лугавых кветак? Ого, як шмат. Цікава, ёсць хтосьці, хто ведае іх усе? Кася, вось ты разбірайся ў кветках. Ну, усе кветачкі я, можа, і не ведаю.
400 відаў гэта вельмі много. А давайте наладзім гульню кветачкі на нашых лугах і паглядзім, ці добра мы іх ведаем. О, мне падабаецца твоя ідэя, Лесік. І мне таксама цікава. Тады пачынаем. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся. Вось наша першая сіняя кветачка, якая часцей за ўсё расце разам з жытам. Яе мы усе ведаем. Гэта Васілёк. Правильно. А што наконт такой кветачкі? Ой, гэта ж наш духмяны і знакаміты чабор. Ізноў правильно. А гэта што за расліна? Гэта званочак. Яго таксама можна часта сустрэць у полі ці на лузе. Так і ёсць. І вось вам наступная кветачка. О, гэта крываўнік, адзін з галоўных удзельнікаў у летніх букетах. І гэта правильно. І апошняя кветачка. Гэта канюшынка. Усё так. Глядзіце, якія вы малайцы. Усё адгадалі. Дзякуй, Лесік. А яшчэ, хлопчыкі, вы ведалі, што калі знайсці канюшынку з 4 лісточкамі, то здзейсніцца запаветнае пажаданне. Тады трэба хутчэй ісці на пошукі. Але спачатку давайте паглядзім мультфільм. Сябры, які цудоўны ранак у нас атрымаўся. І цікавы, і пазнавальны, і утульны. Аднак надыходзіць час развітвацца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, добрага вам дня, цікавых сустрэч і новых адкрыццяў. Ну, а мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку! Хе-хе-хей! У!